Дзяржава — гэта дом для народа. У нашай дзяржавы ёсць межы, якія прызнаюцца ўсімі краінамі свету, і сімвалы, якія гавораць пра найгалоўнейшыя каштоўнасці дзяржавы. Гэтыя сімвалы — сцяг, герб і гімн Рэспублікі Беларусь. Сцяг Рэспублікі Беларусь чырвона-зялёнага колеру з белай палоскай нацыянальнага арнаменту. Чырвоны колер — гэта колер сонца, колер жыцця. Зялёная паласа — сімвал прыроды, лясоў і балот, на якія багата Беларусь. Белы колер — колер свабоды і чысціні, а узор арнамента — сімвал пажадання багатых ураджаяў. Пра адвечныя каштоўнасці беларусаў сведчыць герб Рэспублікі Беларусь. Выява планеты Зямля і сонца над ёй гаворыць пра жаданне міру народам усёй зямлі. Абрысы Беларусі ў сонечных промнях сведчаць пра гатоўнасць захоўваць свае граніцы і разам з тым ладзіць добрасуседскія адносіны з усімі дзяржавамі. Снапы жыта з ільном і канюшынай, перавітыя сцягам, сімвал працавітасці беларусаў і любові да зямлі, прыроды. Усе каштоўнасці народа замацаваныя ў сімвалах сцяга і герба, словамі выказаны ў гімне Рэспублікі Беларусь. Гімн гучыць урачыста. Яго выконваюць па нацыянальным радыё і тэлебачанні кожную раніцу і кожны вечар. Гімн гучыць на ўсіх урачыстасцях. Пры яго выкананні трэба уставаць. Спадзяёмся, дарагі дружа, што ты цяпер разумееш, чаму у сімвалах дзяржавы замацаваны самыя дарагія для людзей нашай краіны каштоўнасці. Прызнаючы сцяг, герб і гімн нашай дзяржавы, мы тым самым прызнаем мір на зямлі, сяброўства, стваральную творчую працу.